Пабачыў свет другі сінгл беларуска-украінскага тандэма «Кэптэн Хмель». Беларуская дуда – гэта заўсёды крута. І украінскі дудар Алексей Шкурапатскі вельмі добра пра гэта ведае. З яе дапамогай яны разам з гітарыстам Романам Шыманскім пры дапамозе скрыпачкі Насты Філёвай ствараюць нешта неверагоднае. І гэты раз не выключэнне. Сінгл «In the Dark» – гэта сапраўды моцны фолк-метал, заснаваны на традыцыйных беларускіх мелодыях у сінтэзе галіцкай і беларускай валынак, у чароўнай усходнеславянскай эстэтыцы на фоне трывожных падзей вайны. Сапраўды моцная праца, якая можа выклікаць вышэзныя хвалі эмоцый.